Сонечка. Ах, шкада. Вельмі шкада, што фармат нашай праграмы не дазваляе добра так паспяваць, каб душа разгарнулася, раскрылася. Дарэчы, купалінка ці не адзіная наша народная песня, якую беларусы здольныя падхапіць на застоллі ці ў кампаніі, хаця б адзін куплет. Але, ведаеце, народная яна стала праз папулярнасць, бо мае аўтара Уладзіміра Тыраўскага. А дзе ж рэшта? Дзе яны, нашыя народныя песні? Якія сэнсы ў іх закладалі нашыя продкі? Чаму сёння мы іх бадай што не памятаем? З вамі Кацярына Ваданосава. І мы гаворым пра беларуска-украінскую гісторыю ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Для нашых продкаў песні былі не забаўкай ці рынгтонам. Яны мелі вельмі канкрэтны сэнс. Найперш, рытуальны, магічны. І адначасна песня – гэта спосаб пераказаць у вершаванай, у меладычнай форме важную інфармацыю, асабліва калі мы гаворым пра дапісьменны перыяд. Як старажытныя грэкі вывучалі Адысею ці Іліяду Гамера на памяць, дэкламуючы ці спяваючы радкі пра Ахіла, Гектара, так і нашыя продкі з пакалення ў пакаленне ў песнях перадавалі тое важнае, што нельга было згубіць. Уласна, гістарычных сюжэтаў у беларускім фальклоры засталося нешмат. Чаму? Я трошки пазней патлумачу. З яскравых, адметных, напрыклад, была балада Вайтоўна. Пра тое, як Войту загадалі ехаць на вайну, а сыноў у яго няма. Ну, ён узяў дачку, скаваў ёй меч, а яна ўжо адпрацавала варожыя пазіцыі. Мячом Вайтоўна махнула, палова войска палягла. Ці, напрыклад, яшчэ была песня «Ой, у нядзельку параненьку» пра бітву пад Оршай ажно 500 гадоў таму. Па сюжэце маскавіты уцякаюць з поля бітвы і праклінаюць рэчку невялічку, то бок крапіўну, дзе тапіліся іхныя баяры разам з коньмі. Бадай ты, рэчка, 100 лет высыхала, як наша слава тутака прапала. А ў канцы, вядома, слава Воршы ўжо не горша, слаўся князь Астроскі. У беларускіх гістарычных песнях можна знайсці герояў асілкаў, і вобраз казака, казачэнькі, і рыцара Байду, які змагаўся з турэцкім султанам, і ўспаміны пра татарскія набегі, татарскі палон. Сівы конь, дарэчы, вядомы і ў нас, і ва ўкраіне. Ой, чый то кінь стоіць, альбо ой, сівы конь бяжыць. А вось яшчэ цікавыя радкі. Мяне ажаніла, ды куля быстрая, мяне абвянчала, ды шабля вострая. Гэта з песні спявалі уланы пра тое, як вершнікі едуць з паходу, але, вядома, не ўсе. Кагосьці абвянчала шабля, і дадому вяртаецца адно толькі конь. Цікава, што ў нашых песнях часцяком фігуруе Дунай, ля берагоў якога, ясная справа, беларусы ніколі не жылі. Дунаю, Дунаю, што ж ты ціха ідзеш, ой, за рэчкай за Дунаем і шмат іншых. Адкуль усё гэта? Даследчыкі спрачаюцца. Можа быць, гэта былі ўспаміны пра паходы ў часы Вялікага княства Літоўскага. Або, магчыма, гэта далёкі ўспамін аб прарадзіме славянаў, калі, канешне, сапраўды шукаць гэтую прарадзіму на прыдунайскіх землях. Пытанне дагэтуль адкрытае. Дык чаму, уласна, гістарычныя і гераічныя сюжэты складаюць у песенным фальклоры мінімум? Усё вельмі проста. Носьбітамі гэтага сегменту памяці найперш было вайсковае саслоўе, якое цягам мінулых стагоддзяў ушчэнт выбівалася з нашых земляў праз крывавыя войны. Былі цэлыя рэгіёны, як Полаччына, напрыклад, якія па выніку войнаў з Масковіяй ставалі проста бязлюднымі. Каму там было што памятаць? Больш, канешне, пашанцавала каляндарна-абрадавым песням, купальскім, валачобным, жніўным. Іх спявалі пад канкрэтныя святы. Ой, рана на Івана, на купала сонца іграла. Гэта да купаля, летняга сонцастаяння, найбольш эратычнага, энергетычна зараджанага свята з усяго гадавога цыклу.
Магічнае значэнне песняў захоўвалася ажно да сённяшніх дзён. І нават этнографы адзначаюць, што вясковыя бабулькі адмаўляліся спяваць гэтыя радкі ўвесну ці ўзімку, бо так не прынята, бо гэта прафанацыя. А валачобныя песні гэта таксама асобны жанр. Іх выконвалі валачобнікі, група мужчынаў, якія ў велікодную нядзелю хадзілі ад двара да двара, спявалі песні і збіралі ў мех сала, фарбаваныя яйкі, прысмакі, грошы. Валачобнікі ад слова валачыцца, блукаць, бадзяцца. Нечым падобна да калядоўшчыкаў, адно толькі што без касцюмаў казы, мядзведзя і іншых карнавальных элементаў. Цікава, што сам валачобны абрад і песні вядомыя ад Падляшша ажно да Пскоўшчыны і Смаленшчыны, акурат па старых межах Вялікага княства Літоўскага. Некаторыя традыцыйныя тэксты песняў сапраўдныя дэтэктывы з зашыфраванымі сімваламі і кодамі. Возьмем, напрыклад, даволі вядомую «Туман ярам, туман даліною». Там дзяўчына губляе ў студні залатое калечка, у іншым варыянце залатое вядзерца. І яна плача, ажно пакуль згубленую каштоўнасць не дастане казак маладзенькі. І тады хэпі-энд, пара стае на рушнічок, то бок жэніцца. І гэта сапраўды шматслойны сюжэт, бо адзін слой побытавы, эратычны, ён, яна, калодзеж з вадой туды, падае нешта, а пасля вяселле з рушнічком. Парам-парам-пам. Здаецца, ўсё ясна, так? Іншы слой, хтанічны, больш старажытны. Гэта зашыфраванае апісанне падарожжа сонца, якое на зіму сыходзіць пад зямлю ці ў цёмную ваду, а пасля цудам вяртаецца. Таму, уласна, калечка і залатое. А дастае яго малады хлопец. Лічыцца, што так нашыя продкі уяўлялі сонечнага бога, больш вядомага ў кабінетнай навуковай інтэрпрэтацыі як Ярыла. Жанраў народных песняў вельмі і вельмі шмат. Асабняком, так скажам, стаяць галашэнні, песні на сумную нагоду, на смерць, на развітанне. Там безліч чымлівых вобразаў. Зязюлечка шызакрылая, ясны месячык, каласок залаценькі. Гэта важна, бо акурат праз песню просты чалавек рэфлексаваў сваю бяду. Гэта была такая сабе групавая псіхатэрапія, калі, сабраўшыся разам, жанчыны спявалі пра нейкія злы беды. Былі яшчэ рэкруцкія песні, успамін пра рэкрутчыну, калі маладых хлапцоў забіралі ў царскае войска на 25 ці, няхай сабе 10 гадоў. Не кожны адтуль вяртаўся. Былі песні турэмныя, песні, звязаныя з эміграцыяй, бежанствам, уцякацтвам. Зразумела, быў яшчэ вялікі масіў калыханак, вясельныя, застольныя песні. Не толькі ж гараваць, праўда? Дарэчы, песню «Бывайце здаровы, жывіце багата» большасць лічыць народнай, хаця ў рэальнасці яе напісаў паэт Адам Русак у 1936 годзе, калі вяртаўся з роднай вёскі ў Ленінград. Тэкст потым пераклалі на расійскую мову, «Будьце здаровы, жывіце багата». Яе заспяваў Уцёсаў, а прозвішча аўтара арыгіналу на доўгія гады выцерлася з памяці. У савецкі час з нашай народнай песняй пачынаюцца цікавыя метамарфозы. З аднаго боку, яе шмат даследуюць, запісваюць, выдаюцца зборнікі, з'яўляюцца фальклорныя калектывы, хоры гора-шырмы і гэтак далей. А з іншага боку, песню старанна ідэалагічна фільтруюць. Акцэнт робіцца на пакутах, песні пра беднасць, галечу, прыгон. Навошта? Каб падсадзіць народу гэты ген, бяды і плачу. Народ жа ў нас заўсёды пакутаваў пад панамі, ажно пакуль не быў вызвалены рэвалюцыяй і не ўз'яднаўся з братнім рускім народам, праўда? Для некаторых сюжэтаў, як пра уланаў ці бітву пад Оршай, ужо не заставалася месца. Мы можам толькі здагадвацца, які пласт нашага фальклору быў назаўжды згублены, бо публікаваць яго было палітычна некарэктна. Нават познія фальклорныя сюжэты, як, напрыклад, песня «Надзенька» з заходняй Беларусі. Там пра расійскага вайскоўца і наіўную дзяўчынку, якую той скарыстаў і кінуў на вакзале. І засталася бедна Надзенька з чамаданам пустым у руках.
Тэкст быў запісаны ў экспедыцыі, але падаваўся дастаткова непаліткарэктным. Таму ён не фігураваў у справаздачы, а да нас дайшоў выпадкова ў рукапісе аднаго з удзельнікаў. Ну і канешне ж, татальная русіфікацыя. Маўляў, всё беларускае гэта для старэнькіх бабулек, для вясковых дамоў культуры, а прагрэсіўная моладзь спявае: «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз». Вяртаючыся з савецкага войска ў родную вёсачку пад Пінскам ці пад Смаргонямі, нашыя хлопцы прыносілі з сабой не толькі расійскую мову, але і песні. У салдата выходной пуговицы в ряд. А калі, напрыклад, ты ўжо беларус з крыві і косці, ну ладно, Бог з табой, на табе Белавежскую пушчу пра партызанаў. Ну, канешне ж, па-расійску. Цуд. Гэта сапраўдны цуд. Але нашая народная песня жыве дагэтуль. Мінулага, канешне, не вернеш. І яе ўжо не спяваюць у часе жніва ці на хрэсьбіны, як 200-300 гадоў таму. У сучаснай перапрацоўцы народныя песні можна пачуць у начных клубах, на моладзевых тусах, але на жаль, усё менш уласна на тэрыторыі Беларусі. Але галоўнае, што песня нашая не памерла. І каб у гэтым пераканацца, не абавязкова нават ведаць беларускую мову. Дастаткова мець вушы і хаця б трошкі слых. Як заўсёды, мы вельмі ўдзячныя за вашыя данаты, падабаечкі, каментары. Пакідайце іх, калі ласка, мы іх чытаем і заўсёды вельмі цешымся. Не забудзьцеся падпісвацца на наш канал. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.